Гэта Філіп. Яму 18 гадоў. Ён з Мінску, але ўжо больш за год танцуе на вуліцах Вільні. Філіп, як і шмат іншых таленавітых беларусаў, пераехаў у Літву для творчага развіцця. Ягоны выпадак не адзіны. З кожным годам колькасць людзей, якія з'язджаюць з Беларусі, павялічваецца больш чым на 1,5%. Прыехаць у Вільню яго, як і іншых, падштурхнула жаданне ўдзельнічаць у еўрапейскіх танцавальных спаборніцтвах. На вуліцах Вільні ён трэніруецца, каб добра на іх выступіць. У Літве танцавальныя конкурсы міжнароднага ўзроўню праводзяцца як мінімум 3 разы на год. У Беларусі толькі адзін такога ўзроўню. Здесь происходят очень крутые батлы, которые называются Urban Dance, Vilnius Street Challenge, Skills и ANC Studio Jam. К нам приезжают мировые звезды, такие как Buddha Stretch, Bobby Mileage. Недавно были семинары самого Хенри Линка. Філіп танцуе на вуліцах разам са сваімі сябрамі, якія таксама прыехалі з Беларусі. Тут яны выяўляюць сябе з дапамогай танцаў, паказваюць, што адбываецца ў іх на сэрцы, а не тое, чаму вучаць у танцавальных студыях. Адразу пасля школы яны збіраюцца ў цэнтры Вільні, каб паддацца свайму захапленню. Зараз хлопцы хочуць стварыць сваю танцавальную групу, не гледзячы на тое, што кожны з іх мае свой уласны стыль. Уличные танцоры доставляют удовольствие не только себе, но и окружающим. Перформанс, который случается вот здесь и сейчас, и он всегда как бы уникален. Это клево, правда клево. Я бы сама пошла танцевать вместе с ними. Это прекрасно, такое настроение хорошее и для тех людей, которые танцуют, и для тех, которые видят это. Кожны дзень Філіп удасканальвае сваё майстэрства і ў будучыні марыць стаць танцорам сусветнага ўзроўню. Наяўнасць такіх магчымасцей у Літве ўсё больш прываблівае моладзь. У 2011 годзе колькасць эмігрантаў з Беларусі склала больш за 6,5 тысяч чалавек, з якіх 40% моладзь.